У 2014 годзе Нацыянальны мастацкі музей Рэспублікі Беларусь адзначыў 75гадовы юбілей. 8 лістапада 1939 у Мінску адкрылася дзяржаўная мастацкая галерэя БССР, з якой пачалася гісторыя найбуйнейшага ў краіне збору беларускага і замежнага мастацтва. Нацыянальны мастацкі музей – культурная скарбніца Беларусі. Сёння гэта не толькі музей-галерэя, але і сучасны навукова-адукацыйны цэнтр і арт-пляцоўка. Ён знаходзіцца ў цэнтры Мінска, на вуліцы Леніна, 20. Музей адчынены для наведвальнікаў з 11 до 18:30. Выхадны дзень – аўторак. У апошнюю сераду кожнага месяца экспазіцыю можна наведаць задарма. 19 залаў музея дазваляюць акунуцца ў мастацтва розных часоў і краін. Тут можна пабачыць цудоўную разьбу мінулых стагоддзяў, скульптуру, адметныя палотна, створаныя таленавітымі беларусамі 100-200 гадоў таму. Захапіцца прадметамі рускага і еўрапейскага мастацтва, узрост якіх пачынаецца з 16 стагоддзя. Багатую культуру народаў усходу адлюстроўваюць дзіўны фарфор і кераміка, незвычайныя прыгажосці узоры ткацтва. Велічны будынак на Леніна ведае амаль кожны. Яго ўпрыгожваюць скульптуры алегорыі вядомых майстроў, малярства, скульптура і слава. Праект належыць архітэктару Міхаілу Бакланаву. У гэтым будынку мастацкі музей існуе з 1957 года. У склад Нацыянальнага мастацкага музея ўваходзяць наступныя філіялы. Музей «Дом Ваньковічаў. Культура і мастацтва першай паловы 19 стагоддзя» у Мінску. Музей беларускага народнага мастацтва ў Раўбічах, Мінскі раён. Музей Белыніцкага Бірулі у Магілёве. Сёння ў Нацыянальным мастацкім музеі захоўваецца больш за 30 000 твораў, якія фарміруюць 20 разнастайных калекцый і складаюць два галоўныя зборы – збор нацыянальнага мастацтва і збор помнікаў мастацтва краіны народаў свету. У фондах музея рускае мастацтва займае значнае месца. Сёння калекцыя налічвае больш 3500 адзінак жывапісу, скульптуры, графікі, дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. Гэтым музей шмат чым абавязаны Алене Васильевне Аладавай. Алена Васильевна Аладова, заслужаны дзеяч мастацтва ў Рэспублікі Беларусь, дырэктар Нацыянальнага мастацкага музея Беларусі ў 1944-1977 годах. Узначаліўшы дзяржаўную карцінную галерэю, так тады называўся мастацкі музей, яна амаль з нуля адрадзіла згубленую ў гады Вялікай Айчыннай вайны калекцыю. Аладова цэлая эпоха ў гісторыі беларускага мастацтва. Дырэктар – легенда. Пры Алене Васильевне у музеі была разгорнута шырокая выставачная дзейнасць. Ужо ў 1946 годзе Алена Аладова арганізавала і ўзначаліла першую навуковую экспедыцыю па выяўленню і збору помнікаў старажытна-беларускага і народнага мастацтва у зачыненых савецкай уладай царквах і касцёлах. Цэласнасць калекцыі, высокая якасць сабраных у ёй твораў даюць магчымасць прасачыць асноўныя этапы развіцця рускага мастацтва, пазнаёміцца з творчасцю многіх вядомых мастакоў Расіі, адчуць атмасферу часу, дух эпохі. Экспазіцыя размясцілася ў 5 залах. Вывучаць шэдэўры можна самастойна, напрыклад, з дапамогай аўдыёгіда. Музей таксама прапануе разнастайныя экскурсіі. Цікава будзе як дарослым, так і зусім маленькім наведвальнікам. Экскурсія можа быць тэматычнай або агляднай. Пазнаёмімся з калекцыяй 18 стагоддзя. Вышэйшыя дасягненні партрэтнага жывапісу гэтага перыяду звязаны з імёнамі Фёдара Рокатава, Дмітрыя Лявіцкага, Уладзіміра Баравікоўскага. У сваіх творах яны абнавілі вобраз сучасніка
раскрылі асветніцкую ідэю аб каштоўнасці чалавека, адлюстравалі настрой свайго часу. Выяўленне няўлоўных рухаў душы галоўнае ў палотнах Фёдара Рокатава. У экспазіцыі паэтычны партрэт Ганны Пятроўны Кутайсавай. Цэлую галерэю партрэтаў сваіх сучаснікаў стварыў і Дмітрый Лявіцкі. Асаблівасць яго работ у захапленні пачуццёвай прыгажосцю. Ацаніць майстэрства мастака можна, разглядзеўшы партрэт Таццяны Пятроўны Разнатоўскай і партрэт невядомай з веерам. Уладзімір Баравікоўскі таксама з дапамогай фарбаў і палатна адлюстроўваў эмацыйны свет чалавека. Яркі таму прыклад партрэт Кацярыны Уладзіміраўны Радзянка. Нельга прайсці міма параднага партрэта Кацярыны II, невядомага мастака. У ім знашлі сваё адлюстраванне грамадскія і эстэтычныя погляды эпохі. Гэта маляўнічая ода імператрыцы, дзе Кацярына II – мудрая кіраўніца, якая працягвае справу Пятра I. Не так часта можна сустрэцца з творамі Івана Вішнякова. Таму адзін з першых набыткаў музея партрэт Івана Мікалаевіча Коцарава – вялікая ўдача. Першымі рускімі прафесійнымі скульптарамі сталі выпускнікі Пецярбургскай акадэміі мастацтваў. Сярод іх быў Фядот Шубін. У бюсце Пятра Александровича Румянцава-Задунайскага ён адлюстраваў не толькі асабістыя якасці вядомага палкаводца, але і рысы, уласцівыя людзям той эпохі – грамадзянскасць, энергію. У гэтай жа зале можна ўбачыць карціну Антона Ласенка «Смерць Адоніса», намалёваную ў 1764 годзе. У канцы 18 стагоддзя ў жывапісу назіраецца цікавасць да падзей айчыннай гісторыі. У зборы музея карціна Рыгора Угрумава «Узяцце Казані войскамі Івана Грознага» ў 1552 годзе. Ідэальны гераічны пейзаж у стылі класіцызму прадстаўляе ў рускім мастацтве 18 стагоддзя Фёдор Мацвееў. Як прыклад, яго пейзаж з Везувія. Венецыя – выгляд набережнай Скіявоні, адна з ранніх работ Фёдора Аляксеева. Ён па праву лічыцца пачынальнікам рускага гарадскога пейзажу. Цікавасць да жыцця і побыта рускага сялянства, да працоўнага чалавека уласцівы палотнам Аляксея Венецыянава. Яго вучань Лаўр Плахаў адной з галоўных тэм сваёй творчасці таксама абраў побыт. З дакументальнай дакладнасцю мастак адлюстроўвае нялёгкую працу бондараў. Шэдэўры жывапісу і скульптуры, выкананыя ў першай палове 19 стагоддзя, даюць магчымасць пазнаёміцца з творчасцю шматлікіх рускіх мастакоў таго часу. Цэнтральнай фігурай у жывапісу быў Карл Брулоў. Бліскучае майстэрства мастак праявіў у жанрах гістарычнай карціны і партрэта. Сярод некалькіх палотнаў выдатнага жывапісца, змешчаных у музеі, асаблівай мастацкай выразнасцю адзначаны партрэт Мацвея Юр'евіча Вільгорскага, намаляваны ў Італіі. Талент Васіля Трапініна ярчэй за ўсё раскрыўся ў партрэтным жывапісу. Звярнём увагу на рамантычны вобраз князя Міхаіла Абаленскага. Зусім іншы настрой перадае партрэт стацкага саветніка Мікалая Івановича Бера з жонкай. Захоўваючы рысы параднага партрэта, мастак адлюстроўвае нязмушаную хатнюю атмасферу. У пейзажным жывапісу адчуваецца ўздзеянне рамантызму. Прыклад таму «Восеньская ноч у Пецярбургу» пэндзля Максіма Вараб'ёва. Начны горад у святле месяца набывае таямнічыя рысы. У карціне «Туманная раніца» Івана Айвазоўскага прыцягнуў незвычайны стан прыроды. Віртуозна майстар перадаў каляровыя адценні мора падчас усходу сонца. Сярэдзіна 19 стагоддзя – пачатак творчасці Мікалая Ге. У экспазіцыі можна ўбачыць яго раннюю карціну «Ахілес аплаквае цела Патрокла», на якой мастак адлюстраваў герояў гамераўскай Іліяды. У экспазіцыі музея ёсць паменшаны варыянт каня з рамізнікам. Паядынак чалавека і жывёлы, што рвецца на свабоду. Гэту скульптуру Пётр Клод выканаў для Анечкавага моста ў Санкт-Пецярбургу.
Дэкаратыўна-прыкладное мастацтва прадстаўлена рускім фарфорам. У 1747 Дмітрый Вінаградаў адкрывае сакрэт фарфоравай масы. У музеі можна ўбачыць талерку самага першага сервіза, выкананага для імператрыцы Лізаветы. У другой палове 18 стагоддзя фарфорам займаліся многія вядомыя мастакі. Алегарычная фігура – прадмет той эпохі. Багацце пазалоты, пышны дэкор з кветак адрознівае вырабы завода купца Батеніна. Працягваем агляд экспазіцыі ў храналагічным парадку. Вострасацыяльная карціна заняла вядучае месца ў рускім мастацтве 1860-х гадоў. Адзін з лепшых твораў жанравага жывапісу – карціна «Няроўны шлюб» Васіля Пукерава. У зборы музея варыянт паўтор напісаны майстрам праз 13 гадоў пасля першага палатна. Пукераў звярнуўся да аднаго з вострых пытанняў тагачаснага рускага грамадства – бяспраўя і прыніжанасці жанчыны. Жыццё простага народа знайшло адлюстраванне ў карцінах Васіля Пятрова. З пачуваннем да гарадской беднаты прасякнута яго карціна «Чарговыя ў басейнах». Дасягненне Акадэміі мастацтва ў другой паловы 19 стагоддзя увасабляе манументальнае палатно Канстанціна Макоўскага «Балгарскія пакутніцы». Карціна намалявана пад уражаннем ад падзей барацьбы балгарскага народа супраць туркаў у 1876 годзе. На ёй самы драматычны момант – расправа ў хрысціянскім храме над жанчынамі. Шчырае захапленне ўсходам знайшло адлюстраванне ў творы Васіля Паленава «Адаліска». Побач другая яго карціна, на якой мы бачым Хрыста не толькі як мудрага настаўніка, але і як простага чалавека, што шукае свой шлях. Іван Крамскі, арганізатар і натхніцель таварыства перасоўных мастацкіх выстаў, у партрэце агранома Уюннікава стварае характэрны для перасоўнікаў партрэт-тып. У мастацтве членаў таварыства прыкметнае месца займае дзіцячы партрэт. Чысціню душэўнага свету хлопчыка ўдалося перадаць Мікалаю Ярашэнка ў партрэце Вані Мендзялеева, сына вядомага вучонага-хіміка. Рэпін-партрэтыст меў дзіўны дар заўважаць непаўторныя асаблівасці чалавека, праз знешні выгляд паказваць характар. Лепшыя дасягненні жывапісу другой паловы 19 стагоддзя звязаны з яго творчасцю. З дзіўнай пранікнёнасцю мастак перадае арыстакратычны вобраз актрысы Марыі Фёдараўны Андрэевай. У карціне, што змешчана побач, Рэпін стварыў глыбока жыццёвы, тыповы вобраз дзяўчыны-украінкі. Васіль Сурыкаў вядомы перш за ўсё сваімі манументальнымі гістарычнымі карцінамі, у якіх ён паказаў веліч рускага народа, сілу чалавечага духу. У экспазіцыі прадстаўлены этюды і эскізы да яго знакамітых палотнаў, а таксама партрэт невядомай. Прайшоўшы па зале, можна пазнаёміцца з дасягненнямі пейзажнага жывапісу другой паловы 19 стагоддзя. Веліч і прыгажосць рускай зямлі перадае кожная карціна Івана Шышкіна. Мастак шмат падарожнічаў, робячы паўсюль натурныя замалёўкі. Нельга прайсці міма палатна ў запаведным дубовым гаі Пятра Вялікага. Магутнасць і цэласнасць ладу прыроды не парушаецца пільнай увагай Шышкіна да дэталяў. Назіральнасць, вернасць натуры і прапрацоўка формаў адрознівае жанравыя сцэнкі Яўгена Лансерэ. Праўдзівасць – характэрная асаблівасць яго скульптур, якія распавядаюць пра будні рускай арміі. У скульптуры таго часу адбілася і нацыянальная гістарычная тэматыка. Глыбінёй мастацкага раскрыцця вобраза ўражвае Іван Грозны Марка Антакольскага. У экспазіцыі адлівак галавы вядомай статуі з дзяржаўнага рускага музея. Эмацыйны і ўзнёслы вобраз прыроды стварае Архіп Куінджы. Матыў бярозавага гая, асветленага прамянямі сонца, адзін з любімых у творчасці мастака. Карціна Апалінарыя Васняцова «Днепр перад бурай»
поўная асаблівага патэтычнага настрою, выкліканага сузіраннем магутнай і велічнай прыроды Праднястроўя. Найбольш ярка шуканні рускіх мастакоў канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя выказаліся ў творчасці Валянціна Сярова. Спадчына мастака шматгранна. У зборы музея карціна «Адкрытае акно», дзе сакавітасць фарбаў і яркасць ценяў перадаюць трапяткую прыгажосць свету. Бездакорным густам і пранікненнем у сутнасць чалавечай натуры адзначаны партрэты Сярова. Гэта можна зразумець, пабачыўшы партрэт Ганны Рыгораўны Гіндус, гаспадыні майстэрні жаночай моды. Бясконца закаханы ў чалавека, Міхаіл Урубель пазбягаў побытавай канкрэтнасці дзеля стварэння ўражальнага вобразу. Іспанская танцоўшчыца Караліна Атэра паўстае як увасабленне краіны, прыгажосці і гордага духу іспанцаў. З асаблівым натхненнем займаўся Урубель маёлікай, гэта разнавіднасць керамікі, ствараючы вобразы па матывах опер рымскага Корсакава «Снягурка», «Садко». Скульптуры чаруюць казачнасцю, багаццем адценняў палівы. Галоўнае ў побытавай карціне на мяжы стагоддзяў – перадача атмасферы. Андрэй Рабушкін не расказвае, як жывуць сяляне, а паказвае спакойную прыгажосць вясковага побыту. Мастак надае простаму сюжэту эмацыйную прыўзнятасць. У карціне Абрама Архіпава на залітым сонцам двары сядзяць вясковыя жыхары. Няма дзеяння, ёсць адмысловы настрой спакойнай радасці быцця. Любоў да жыцця, любоў да ўсяго рускага былі заўсёды адзіным сюжэтам маіх карцін, пісаў пра сваю творчасць Барыс Кустадзіеў. Усё гэта адлюстроўвае яго выразнае палатно «Масленіца». Аляксей Сцяпанаў абраў самы рускі матыў – зімовы стан прыроды. Прысутнасць звычайных сялянскіх коней у пейзажы Леаніда Туржанскага надае жыццёвасць і дакладнасць вобразу вясковай Расіі. Творчыя пошукі набліжалі рускіх мастакоў да французскіх імпрэсіяністаў. Найбольш падобны да іх быў Канстанцін Каровін. Важную ролю ў рускім мастацтве пачатку 20-го стагоддзя адыграла аб'яднанне «Свет мастацтва». Актыўным яго ўдзельнікаў быў Ігар Грабар, жывапісец, крытык, гісторык мастацтва. Адна з лепшых яго карцін «Лютаўскі блакіт». Сяргей Судзейкін любіў адлюстроўваць карнавальныя шэсці. У іх гучыць не толькі іронія, але і нешта трагічнае, сугучнае часу. Змяніўся на мяжы стагоддзяў характар скульптуры. Імкненне да імпрэсіянізму характэрна для творчасці Паўла Трубяцкога. Бронза ў яго руках перадае жывасць формаў. Для сваіх скульптур Сяргей Кацянкоў выкарыстоўвае дрэва, матэрыял з народнага побыту. Паэтычнасць і зачараванне дзяўчыны ў вянку дасягаецца пластыкай формаў і выяўленнем фактурнага і каляровага багацця матэрыялу. Мастацкія асаблівасці стылю мадэрн, плаўныя формы і лініі, вытанчанасць дэкору уласцівы і для фарфору пачатка 20-го стагоддзя. Прыцягвае ўвагу жыццясцвярджальны нацюрморт з дынямі і гарбузамі Іллі Машкова. Пэндзель мастака літаральна лепіць крыклівымі фарбамі прадметы. Дэкаратыўнасць і відовішчнасць адрознівае нацюрморт Мікалая Супунова. У пачатку 20-го стагоддзя гэты жанр жывапісу ўключаецца ў партрэт. Зінаіда Сярэбранікава супастаўляе пышнае ўбранне стала і далікатны твар дзяўчынкі, што надае партрэту дачкі Каці асаблівую вастрыню. На карцінах Аляксандра Галавіна блізкія яму па духу людзі, акцёры. Так, у парадным партрэце Марыі Траянавай своеасаблівы каларыт падкрэслівае душэўную тонкасць і ўнутраны драматызм служкі Мельпамены. Барыс Анісфельд незвычайна тонка адчуваў колер, умеў перадаць яго багацце і разнастайнасць.
Гэта добра відаць у карціне «Перс з папугаем». Сярод шэдэўраў рускага мастацтва размясцілася зменная выстава моды канца 19-га, пачатку 20-га стагоддзя. Сярод экспанатаў сапраўдныя сукенкі тых часоў са збору Ігара Сурмачэўскага. У выдатную эпоху швейнае майстэрства ўзводзіцца ў ранг мастацтва і пачынаецца росквіт моды ад куцюр. Эс-падобная лінія мадэрна пераходзіць ад дэкору інтэр'ера ў фарміраванне жаночага сілуэта. Каляровая гама будуецца на складаных або пастэльных тонах – гранатавым, тытунёвым, васільковым, залацістым адценнях шэрага. Асноўны модны сілуэт выдатнай эпохі – гэта пясочны гадзіннік з асінай таліяй, якая шнуравалася і ўцягвалася да нечалавечых памераў – да 35 сантыметраў. Абавязковымі аксесуарамі да ўбрання былі пальчаткі, вееры, сумачкі, ларнеты, парасоны. Зачараванне выдатнай эпохі працягвалася нядоўга, усяго чвэрць стагоддзя, з 1890 і да пачатку Вялікай вайны ў 1914 годзе. Нацыянальны мастацкі музей Рэспублікі Беларусь валодае вялікім зборам помнікаў культуры і мастацтва народаў Усходу. Гэтай тэме прысвечана цэлая зала. Гонар калекцыі – выдатныя творы сярэднявечнага і сучаснага Кітая. Менавіта гэтай цывілізацыі, адной з найстаражытнейшых у свеце, было створана непаўторнае па прыгажосці і своеасаблівасці мастацтва. Разнастайнасцю форм і дэкору адрозніваюцца кітайская кераміка і фарфор 15-20 стагоддзяў. Пекінскія майстры працавалі па чырвоным лаку ў тэхніцы разбярства, якая дазваляла распрацоўваць дэкор, выкарыстоўваючы мелкую і глыбокую гравіроўку. Большая частка помнікаў культуры і мастацтва Японіі датуецца 19-20 стагоддзямі. Як і Кітай, гэта краіна на працягу стагоддзяў беражліва захоўвала традыцыйныя тэхнікі, сімволіку і паэтыку, нацыянальныя арнаменты і каларыт. Збор японскай керамікі і фарфору ўключае творы розных майстэрань. Незвычайна разнастайныя па дэкору і парчовыя паясы – обі. Іх упрыгожваюць традыцыйныя матывы парадных колаў, кветак, птушак, хвоі і бамбука. Нэцкэ – мініяцюрная скульптура са слановай косці і дрэва, надзвычай папулярная ў 18-м, пачатку 20-га стагоддзя. Экспазіцыю дапаўняюць калекцыі дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва Індыі 19-20 стагоддзяў. Адмысловую каштоўнасць уяўляюць унікальныя рытуальныя завесы – каламкары, створаныя майстрамі вядомых тэкстыльных цэнтраў. Каламкары упрыгожаны складаным раслінным арнаментам, які ўзнаўляе склад сусвету. Калекцыя ўсходняга мастацтва ў Нацыянальным мастацкім музеі налічвае каля 1500 помнікаў матэрыяльнай культуры і дае пэўнае ўяўленне аб мастацтве краін гэтага рэгіёна. Ёсць у музеі і тое, што схавана ад вачэй наведвальнікаў. Вельмі важная для твораў мастацтва тэмпература, вільготнасць, асветленасць. Мастацкі музей – гэта не толькі месца для выстаў, гэта буйны навуковы, культурны і асветніцкі цэнтр Беларусі. Яшчэ ў 1999 годзе музею быў перададзены суседні 5павярховы будынак па вуліцы Леніна, 22. Зараз там знаходзяцца архіў і унікальныя, найбуйнейшыя ў краіне рэстаўрацыйныя майстэрні. Яны вядуць сваю гісторыю з 1989 года. Менавіта тады ў музеі пачаў працаваць вялікі штат рэстаўратараў. У гэтых памяшканнях і сёння дараць творам мастацтва другое жыццё. Супрацоўнікі навукова-рэстаўрацыйнага аддзела захоўваюць гістарычнае і мастацкае значэнне помнікаў культуры. Гумавыя пальчаткі, белы халат і скальпель – прылады мастака-рэстаўратара. У параўнанні з заходнімі краінамі майстэрні тут пакуль слаба абсталяваны. Паспяховая праца па адраджэнню шэдэўраў вядзецца дзякуючы першакласным спецыялістам. Але рэстаўрацыйны аддзел галоўнага мастацкага сховішча краіны чакае рэканструкцыя. Ёсць ідэя стварыць на яго базе паўнавартасны рэстаўрацыйны цэнтр, каб абслугоўваць усе музеі рэспублікі.